Манастыр бернардынцаў у Дуброўні прадалі на аўкцыёне за базавую велічыню. Невыкарыстоўваемы помнік архітэктуры 19 стагоддзя за апошнія гады неаднаразова прапаноўваўся да продажу, але жадаючых набыць аб'ект не было. Новым уласнікам стала прыватнае прадпрыемства з Мінска, якое працуе ў сферы аховы здароўя. Па умовах продажу пакупнік павінен правесці рамонтна-рэстаўрацыйныя працы ў тэрмін не больш за 5 гадоў пасля набыцця будынка. В настоящее время комитетом к продаже предлагается 7 объектов со статусом историко-культурной ценности. Среди них монастырь в Глубоком, усадебные дома в Толочинском и Ушачском районах, станционный дом и корпус спиртзавода в Сенинском районе. Большинство объектов предлагается к продаже на аукционе с установлением начальной цены, равной одной базовой величине. Всего с начала года комитетом проведено 112 результативных аукционов по продаже неиспользуемого госимущества. С пачатку года продаж дзяржмаёмасці, якая не выкарыстоўваецца, дазволіла папоўніць дзяржаўны бюджэт вобласці на суму амаль 3,5 мільёна рублёў, а таксама задзейнічаць аб'екты ў эканоміцы.